Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Андрэя Волана. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Андрусь, што мы ведаем пра сённяшняга гістарычнага госця? Андрэй Волан – это сапраўды вяршыня акадэмічнай думкі Беларусі. Гэта чалавек, які стварыў тэорыю і ў нейкім сэнсе практыку існавання і функцыянавання прававой дзяржавы. Это чалавек, які выклаў і на еўрапейскім узроўні даказаў, што толькі пры ўмове хрысціянскасці дзяржава можа быць прававой, дзяржава можа быць справядлівай. Ягонымі перакладамі карыстаюцца многія народы сучаснай заходняй Еўропы. На якой мове ён іх пісаў? У асноўным ён пісаў на лацінскай мове. Лацінская мова – гэта мова тагачаснай навукі, мова тагачаснай культуры і мова выкладання ва ўніверсітэтах. Таму, безумоўна, ён, каб данесці да ўсяго хрысціянскага свету, маецца на ўвазе заходняга, ён выкарыстоўваў менавіта гэту мову. Чаму Волана называюць ідэолагам рэфармацыйнага руху? Таму што менавіта ён спрычыніўся да таго, што рэфармацыйны рух ён набыў завершанае веравучэнне і завершаную сацыяльна-палітычную дактрыну. У 1572 годзе ён выпускае сваю асноўную працу аб палітычнай і грамадзянскай свабодзе. Гэта цікавы год. 1572 год – гэта год заканчэння дынастыі Ягайлавічаў. Памірае Жыгімонт II Аўгуст і краіна паўстае перад выбарам. Змены дынастыі, змены вектару развіцця. Гэта час, калі ўжо памёр Мікалай Радзівіл Чорны. І калі рэфармацыйны рух ён стаіць на такім раздарожжы у сваім веравучэнні, у сваёй дактрыне. І вось менавіта тады выходзіць кніжка пра тое, што свабода яна заключаецца ў тым, каб кожны чалавек мог рабіць дабро. І гэта было абаронена законам. Прытым дабро у біблейскім разуменні гэтага слова. Ён піша пра дзяржаўныя інстытуты, пра іх адказнасць, ён піша пра грамадзянскія інстытуты і пра кожнага грамадзяніна. І ў гэтым сэнсе ідэолаг рэфармацыі – гэта той, хто паказаў, што рэфармацыя – гэта не вузка-рэлігійная нейкая з'ява. Гэта не толькі датычыцца пытання набажэнстваў ці жыцця царквы, але рэфармацыя і жыццё з Богам яно датычна ўсяго грамадства, у тым ліку і дзяржаўнага кіравання, у тым ліку сацыяльнага жыцця і функцыянавання юрыдычнай правовой сістэмы. Андрусь, вы прыгадвалі, што Андрэй Волан распрацаваў канцэпцыю свабоды чалавека. На каго мелі ўплыў ягоныя думкі? У першую чаргу на наша заканадаўства. Заканадаўства Вялікага княства Літоўска. Безумоўна, калі мы паглядзім статут 1588 году, ён пачынаецца з Бібліі, з кнігі летапісаў, там, дзе запісана, што глядзіце, які суд вы творыце, бо не суд чалавечы, але суд Гасподні. Это быў зварот да суддзяў. Ягоныя погляды паўплывалі на замацаванасць роўнасці ўсіх веравызнанняў. У 1573 годзе, роўна праз год пасля выдання ягонай працы пра палітычныя і грамадзянскія свабоды, прымаецца акт Варшаўскай канфедэрацыі, які замацоўвае роўнасць усіх хрысціянаў пры займанні дзяржаўных пасадаў. Плюс ён дабіваецца сваімі творамі і сваёй тэорыяй замацавання таго, што калі дзяржаўная ўлада яна парушае правы і прывілеі, то ў грамадзянаў ёсць права на паўстанне супраць гэтай дзяржаўнай улады, таму што яна сама паўстала супраць Бога. І дзяржаўная ўлада знаходзіцца ў бунце супраць заканадаўца з вялікай літары. І гэту працу вельмі цікава пераклалі французскія гугеноты, французскія кальвіністы, якія у канцы 16 стагоддзя мелі вельмі складанае прававое становішча. І вось праца Андрэя Волана была для іх вельмі вялікім такім грунтам для іхнай барацьбы за свае правы вось у каталіцкай Францыі.
Слухаю вас і думаю, ідэя прававой дзяржавы з вяршэнствам закону, па думцы Волана, міф ці рэальнасць? Ён быў перакананы, што гэта рэальнасць, і ён паклаў усё сваё жыццё, каб гэта стала рэальнасцю для яго айчыны, вялікага княства літоўскага. У гэтым сэнсе ён разумеў, што прававая дзяржава павінна мець падмурак, які знаходзіцца па-за межамі фармальнага юрыдычнага права. Гэта Біблія. Біблія, якая адначасова з нормамі закона апісвае і выкладае словы заканадаўца. Які пасады займаў Андрэй Волан? Ён быў каралеўскім сакратаром пры Стэфане Баторыі. Ён быў каралеўскім сакратаром у той час, калі была вельмі складаная сітуацыя ў вялікім княстве літоўскім, калі пачалася контррэфармацыя. І ён быў вельмі блізкім чалавекам, безумоўна, для Мікалая Радзівіла Рудога. У гэтым сэнсе ён быў блізка да дзяржаўнай улады і адначасова ён быў блізка да лідара рэфармацыі ў вялікім княстве літоўскім. І ён займаў некалькі дыпламатычных пасадаў, быў кіраўніком пасольства ў вялікага княства літоўскага. Андрусь, прыгадайце, калі ласка, нейкую павучальную гісторыю з жыцця Андрэя Волана. Павучальная гісторыя, яна заключалася ў самім ягоным жыцці. Ён быў чалавекам, які паходзіў з небагатага роду, але сваім розумам, сваім талентам ён дабіўся высокіх дзяржаўных пасадаў. І пры тым, што ён фактычна ніколі не паступаўся сваімі прынцыпамі. Калі прынцыпы яго і ягонага кіраўніка разыходзіліся, ён без шкадавання пакідаў пасаду. На сваім жыццёвым шляху ён змяніў шэраг пасадаў, але застаўся верны сваім прынцыпам. І ён быў верным сябрам. У яго ёсць некалькі такіх пахавальных прамоваў на смерць сваіх сяброў, напрыклад, смаленскага ваяводы Яна Абрамовіча, дзе ён апісвае, што такое сяброўства і важнасць сяброўства ўвогуле для жыцця чалавека. Ён кажа: чалавек без сяброў гэта як дрэва ў пустыні, раней ці пазней яно засохне. І адным з асноўных стымулаў ягонага жыцця гэта былі сябры і аднадумцы. Ён імкнуўся імі даражыць і іх захоўваць. Дзякуй за размову. Андрэй Волан – сур'ёзны інтэлектуал і шматгранная асоба. Гэты чалавек 60 гадоў служыў сям'е Радзівілаў і быў сакратаром 3 каралей вялікага княства літоўскага. Уявіце сабе ягоны багаты палітычны вопыт і шырокі кругаагляд. Даследчыкі сведчаць, што ён пісаў свае працы на якаснай акадэмічнай мове і ўздымаў важныя сацыяльныя пытанні. Мы да іх вяртаемся і сёння. Свабода, роўнасць, мараль, годнасць. Ён ведаў праблемы грамадства, шукаў выйсце і сведчыў пра гэта публічна. Я прыходжу да выніку, што ён быў хрысціянінам, які не цягнуў коўдру на сябе, а адстойваў свабоду веравызнання кожнага грамадзяніна краіны. Што сказаць? Жыць на карысць іншых годна павагі.